11 красавіка міжнародныя дзенне вызвалення вязня ў фашыцкіх канцлагерраў ён заснаваны ў памяць о паўстанні у канцэнтрацыйным лагеры бухенвальд у 1945 за 8 гадоў праз бухенвальд прайшли каля 250 тысяч чалавек каля 566000 загінули были расстраляныя памерлі ад голодаду хвароб або у выніку медыцынскіх даследаванняў на окупаванай тэрыторыі Б беларусі нацысты стварылі каля 250 лагераў савецкіх военнонапалонных и 350 лагераў турмаў іншых месцаў прымусовага ўтрымання людзейгенна цеты не мае тэрміну даўніны менавіта таму так важно ведаць і памятаць праз якія выпрабаванні прайшоў беларускі народ 11 красавіка па ўсё беларусе праходзяць мітынгі прысвечааны дню вызвалення вязняў фашшыскіх канцлагераў ладзяцца акцыі і тэматычныя мерапрыемствы на Так у бібліятэцы нумар два адбылася сустрэча школьнікаў з Барысам квяткоўскім, удзельнікам асавета іудзейскай рэлігійнай абшчыны абласного цэнтра. Ён падзяліўся са школьнікамі гісторыі свайго бацькі, якія прайшоў у жаахі канцлагера. Для вушняў быў падрыхтаваны і рассказ аб ваеннай гісторыі роднага горада, па вуліцах якога прайшоў бязлітасны фашызм. Тэатычныя мерапрыемствы праходзяць і ў іншых адукацыйных і культурных установах вобласці.